Спякотна. Вельми спякотна. Гляди. Хмара. Будет дождь. Хмара. Первая литера Х. Вітаю, сябри! Привітання! Витанки. Ой, Юля, хто гэта з намі сёння? Радмила. Саша. А я Слімачок. А я Юля. Рада побачити вас, дівчата. І я. Сьогодні разом ми будемо вивчати літери білоруського алфавіта. Угу. Дівчата, яку літеру вивчаємо сьогодні? Х. Х. Ха. Ха. В слові хмара. Сьогодні ми будемо вчитися писати літерку Х. Для гэтага нам спатрэбіцца паднос, Поднос, манка манка і пальчики. і пальчики. Слухайте мелодию и повторяйте за мной. Великую литеру Х. И раз, и два. Маленькую литеру Х. И раз, и два. Девчата, поспробуйте? Так. Цудовно. Радмила, поспробуй, коли ласка, великую литеру Х. Цудовно! Цудовно! Саша, поспробуй, коли ласка, маленькую литеру Х. Пригожая літарка. І Слімачку подобається. Раз. І два. Цудовно! Цяпер, калі мы ведаем рух, як пісаць літарку Х, самы час перайсці да сапраўднага пісьма. Але перш-наперш мы зробім руханку для пальчика. Руханку. Паўтарайце за мной. Вось так. О, Вось так. так. І цяпер неверагодна. Рукі ператвараюцца ў літару Х. Ух А цяпер ты. іншы бок. Х. І яшчэ раз. Х. А цяпер літара Х ажывае. А цяпер хмарка праплывае ўправа. І налево. І ператварылася ў матылька. Палеталі, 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 матылькі, палеталі, палеталі, палеталі. Цудоўна! Цяпер перайдзем да пісьма. І ведаеце, хто нам у гэтым дапаможа? Хто? Хто? Слімачок! Я. Таму што вялікую літару Х мы будзем пачынаць пісаць там, дзе ў Слімачка вочкі. Угу. Вось тут. Слухайце мелодыю і паўтарайце за мной. І раз, і два. Паспрабуйце яшчэ адну. Шукаем, дзе ў Слімачка вочкі. І пачынаем. І раз, І два. Так. Дзяўчаты, паспрабуйце таксама. Радміла, калі ласка. Вялікая літара. Вельмі прыгожа. Паспрабуй яшчэ адну. Цудоўна Вельмі атрымалася. прыгожа. Саша, паспрабуй ты, калі ласка. Вельмі прыгожа. Юля, а будем ставить подобайки? Канешне, дзеткі, абавязкова, калі напішаце літаркі, выберыце самую прыгожую. У мяне, напрыклад, это літарка нумар 2. І я пастаўлю сабе падабайку. А цяпер пяройдзем да маленькай літары Х. І зноў нам дапаможа Слімачок. Мы пашукаем, дзе ў Слімачка галава. І пачнем пісаць маленькую літарку Х. Вось тут. Слухай мелодыю. Пішам. І раз. І два. Так. І яшчэ раз. І раз. І два. Дзяўчаты, паспрабуйце вы таксама. Цудоўна. Мне таксама падабаецца. Слімачку падабаецца.
файна, так. Цудоўна, давайте цяпер выберем самыя прыгожыя літаркі. У мяне, напрыклад, гэта будзе першая. І я пастаўлю ёй усмешку. Выдатна. Саша, а табе якая падабаецца? Дымачок, у нас усё атрымалася. Угу. Сёння тады мы будзем развітвацца. Мы навучыліся пісаць літарку Х і кажам да наступнай сустрэчы. Дзякуй, што былі з намі. Да пабачэння! Давай. Паколькі, сябры!